Мікіта Сцепанюк – паказальны прыклад таго, што ніколі не бывае позна ці рана стаць чэмпіёнам. Галоўнае – жалезная хватка і пэўная мэта. 6 гадоў у жыцці брастаўчаніна пауэрліфтынг з'яўляецца не проста хобі, а ладам жыцця. Ён ведае, як ніхто іншы, галоўны кампанент поспеху ў гэтым напрамку – сур'ёзная дысцыпліна. Сон, здаровая ежа, трэніроўкі – усё строга па рэжыме, і абыходзіць ад правілаў ніяк нельга. І нават няма жадання, калі ставіш на шалі гучныя рэкорды. Я сначала, ну, ложился как попадет, ел как попадет, то есть там, в 12 ложился. И с каждым, там, допустим, месяцем, годом там, по чуть-чуть раньше старался ложиться, там, режим отладил. До мастера спорта еще не было такого ритма жизни. А вот еще после мастера спорта я понял, что, чтобы дальше прогрессировать, нужно что-то менять. Сярод рэгалій не толькі званне майстра спорту Рэспублікі Беларусь. Мікіта Сцепанюк – рэкардсмен краіны па класічным пауэрліфтынгу, пераможца шматлікіх першынстваў, Кубка свету сярод студэнтаў 2019 года, бронзавы прызёр чэмпіяната Еўропы 2019 сярод юніёраў. Новая вышыня – бронза на чэмпіянаце Рэспублікі Беларусь, які прайшоў у Брэсце. Мікіта выступаў без экіпіроўкі у экіпіровачным дывізіёне. Для прадстаўніка класічнага пауэрліфтынга гэта даволі высокі вынік. Кожная перамога для 23-гадовага брастаўчаніна – гэта праца і сілы, а іх накіроўвае строгі трэнер. Апынуўшыся ў камандзе дасведчанага спартсмена, Мікіта цалкам змяніў звычкі. До уровня высокого мастерства доходят не все, потому что ребята понимают, что нужно чем-то жертвовать. То есть времяпровождением, отдыхом с друзьями и так далее. Ко мне приходят ребята, которые конкретно нацелены на конкретный результат. И особенность Никиты в том, ну, как и всех, наверное, ребят наших из команды, они четко видят цель и понимают, что они хотят. То есть Никита хочет, вот в данный момент это мастер спорта международного класса. Задача пастаўлена, а значыць, нарматыў будзе выкананы. І новае ганаровае званне з прыстаўкай «міжнародны» дасягнута. У камандзе трэнера, які матывуе уласным прыкладам, па-іншаму быць не можа. Все возможно. И избавиться от вредных привычек, и похудеть, и стать чемпионом мира, допустим. Может быть, я когда-нибудь стану. Спорт – гэта ўсвядомлены выбар, кажа рэкардсмен, а перамогі ў ім – вынік непераадольнага пачуцця сілы волі. Сафія Беражная, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».